Ладзіна, у мяне атрымалася. Гэта я на першае пытанне хутчэй за цябе адказаў. Лесік, не адрывай мяне ад гульні. І ты не збівай мяне з разумнай думкі. Памаўчым трошкі. Даўно б так. Усім добрага ранку. Ваня, прывітанне. Прывітанне. А вы чаго зранку за камп'ютарамі сядзіце? Кася, мы нават забыліся з гледачамі павітацца. Вось. Прыбачце, усім прывітанне. Лесік, ты куды зноў схаваўся? Выходзь. Справай якой карыснай займіся. А я і займаюся карыснай справай. Дакладней, мы з Лесікам займаемся. Вы жартуеце? Зусім не. У нас вельмі сур'ёзная справа. Так, давайте аб усім па парадку. Мы зарадку робім. Зарадку? За камп'ютарамі? Ды яшчэ з самага ранку? Правильно. Вельмі карысная справа. Ваня, і ты далучайся. Вось яшчэ. Зарадку трэба наадварот рабіць, калі доўга за камп'ютарам пасядзеў. Мы такую пасля зробім. А зараз далучайцеся ўсе. У нас будзе зарадка для розуму. Цікавая прапанова. Толькі спачатку я прапаную паглядзець мультфільм. А пасля зрабіць незвычайную зарадку. Усе готовыя да нашай разминкі? Ау, паважаныя гледачы, добраранка, вы з намі? Усе з намі, пачынаем! Давайте вы з Лесікам будете па чарзе паказваць практыкаванне. Ваня, мы не паказваць практыкаванне будзем, а задаваць. А вы адгадваць. Зразумела. Пачынаем размінку для розуму. Я першая задаю сваё пытанне. А мы слухаем уважліва. Калі чорнай кошцы лягчэй увайсці ў дом? Дык гэта простае пытанне. Сябру, у вас ёсць адказ? Ты, Ванечка, сам паспрабуй яго даць. Напэўна, гэта пытанне з падвохам. Так і ёсць. Гэта як-небудзь звязана з колерам кошкі. Думайце. А я яшчэ раз паўтару пытанне. Калі чорнай кошцы лягчэй увайсці ў дом? Не. Я здагадаўся. І мой адказ такі. Калі дзверы адчынены. Правильно! Як вам маё практыкаванне для розуму? Няпростае. Лесік, цяпер ты давай сваё практыкаванне. Якіх камянёў няма ў моры? Зноў пытанніца з падвохам. І я паспрабую першай даць адказ. Калі ласка, Кася. Мой адказ: у моры няма каштоўных камянёў. Як гэта няма каштоўных? А ты не чула пра пірацкія караблі? А пірацкія куфры, якія сотні гадоў ляжаць на дне мора? Правільна Лесік заўважыў. А ў куфрах тых каштоўныя камяні. Атрымліваецца, што мой адказ няправільны? Атрымліваецца, што так. Ой, калі вы такія разумныя хлопчыкі, давайце самі адказ. Мне так здаецца, што на дне марскім ніколі не сустрэнеш сухіх каменьчыкаў. Малайчына, Лесік, дай лапу. Мы будзем працягваць нашу зарадку для розуму? Вядома, будзем. У мяне якраз цудоўнае практыкаванне. Сябры, на гэты раз вы будзеце першымі даваць свой адказ. Такім чынам слухайце уважліва. Чаму капялюш носяць? Мне здаецца, што гэта вельмі лёгкае пытанне. Якія ў вас меркаванні? Я чую адказ. Каб ад сонца ці ветра схавацца, так? Правильно, але я задаў пытанне з падвохам, таму падумайце яшчэ. Ой, а адказ жартаўлівы можа быць. Не можа, а павінен такім быць. Тады у мяне ён якраз ёсць. Капялюш носіць таму, што ён сам хадзіць не можа. Кася, ты робіш поспехі. А ўсё таму, што трэніруюся на зарадцы для розуму. І праўда, калі кожны дзень рашаць задачкі з падвохам, тады будзе вельмі лёгка даваць арыгінальныя адказы на любыя пытанні. Самі ўбачыце, што адзнакі ў школе будуць лепшымі. І вас усё часцей будуць называць наш разумнік ці наша разумніца. Тады не будзем губляць часу. Зробім яшчэ адно практыкаванне для розуму. І зараз цікавую задачку задам я. Што знікае,
Калі з'еш бублик. Талерка? Нет, талерка на место застаецца. Шукайце адказ. Дзірка ад бубліка? Але не, дзірка засталася. Давайте подказку. Давай. Знікае голад. Ой, правда, як я адразу не здагадаўся. А зараз давайте зробім невялікі перапынак на перакус. А разом с тым давайте и мультфильм поглядим. Ну что, будем працягваць нашу разминку для розуму? Абавязкова. Давайте у наших глядачоў спытаемся. Яны не супраць? Чуеце, дзяўчынкі і хлопчыкі? Не супраць. Ваня, прапануй сваё пытанне, загадку. Слухайте уважліва. Без ног, без крылаў, а ляціць так хутка, што не дагоніш. Ну, Ваня, знайшоў задачку. Я вельмі стараўся. У мяне няма адказу. На жаль, у мяне таксама. Я і пра самалёт думаў, і птушку, але ўсе яны крылы маюць. А вы, сябры, здагадаліся? Я чую правільныя адказы. Іх далі 1, 2, 3, 4, 5. Вельмі многа. І гэты адказ? Час. Яго вельмі цяжка дагнаць. Складанае, але вельмі прыгожае пытанне ты, Ванечка, нам падабраў. А у мяне прапанова для наших разумных гледачоў. Мы з Лесікам здагадваемся, што ты хочаш прапанаваць. Знайсці пытанне з падвохам і даслаць іх нам. Ага. А самыя цікавыя з іх мы абавязкова зададзім усім гледачам добраранка. А за хуткія і правільныя адказы мы падрыхтуем прызы. І вядома, аўтараў самых цікавых пытанняў адзначым. А зараз самы час нагадаць наш адрес. 220 807, город Минск, вуліца Макаёнка, 9, праграма «Добрарана». Ці можна звязацца з намі з дапамогай электроннай пошты. Яе вы бачыце на сваіх экранах. Сябры, а зараз я прапаную паглядзець на свае гадзіннікі. Што, час на заняткі бегчы, так? Усім жадаем самага цікавага дня і самых лепшых сяброў. І часцей усміхайцеся адзін аднаму. А таксама часцей гаварыце дзякуй. І калі ласка, не забудьцеся, што заўтра зранку мы будзем чакаць вас У нашым добраранку!